Новогрудок сегодня с размахом отмечает юбилей первой столицы Великого княжества Литовского 970 лет. На улицах, площадях и в замке не только сами горожане, но и многочисленные туристы. Новогрудок исторический, музыкальный и молодежный, десятки мероприятий. И, конечно, не обошлось без подарков. На дне рождения города побывал Александр Хоровец. Сердечне нашим всім привітання. Хай буде веселим, радосним, з нами споткання. Запрошаємо. Сёння ў Новогрудку ўсіх жыхароў і гасцей старажытнага горада толькі так усюды і віталі. Ды і нагода сур'ёзная. 970 год нараджэння адзначае першая сталіца Великага княства Літоўскага. Самай раніцы ў горадзе пачалі працаваць некалькі канцэртных пляцовак. Кастюміраваныя паказы, выставы, кірмашы і горад майстроў. На счастье, на удачу с легкой руки кузнеца и... Ха! Шчаслівыя манеткі карысталіся асаблівай папулярнасцю ў жыхароў і гасцей горада. Набыць каштоўны сувенір на імправізаваным манетным двары можна толькі сёння. Кавалі спецыяльна да юбілею горада чакаюць дакладныя копіі валюты ВКЛ. Монетка с изображением архангела Михаила с надписью на латинице 1746 года, копия ратушской печати. А ў сценах Новогрудскага замка жыла гісторыя ад ранняга сярэдневяков'я да пачатку 20-го стагоддзя. Спаборніцтвы лучнікаў, віртуозныя танцы рыцараў з мячамі, булавамі і бярвеннямі. Турнір рыцараў увогуле прымусіў прыгожую палову новогрудчанак затаіць дыханне. Біліся салдаты сярэдневяков'я за сэрца дзяўчат. Повышается интерес народа к истории, к изучению путем таких показательных выступлений. Они интересуются после выступлений, подходят, трогают оружие, меряют костюмы. Вот таким образом мы поддерживаем любовь к истории нашей страны. Якое ж свята без падарункаў. На вуліцах, у скверах і парках горада цяпер стаяць вось такія каменныя фігуры. Усяго 16 кампазіцый, і ўсе яны звязаныя з гісторыяй горада. Гэта і героі твораў Адама Міцкевіча, менавіта тут нарадзіўся знакаміты паэт, і жыхары сярэдневяков'я, і, безумоўна, вобраз старажытнага беларускага фарпоста Новогрудскага замка. А на адным выездзе з горада, дзе калісьці знаходзіліся Новогрудскія вароты, сёння адкрылі памятны знак абяцання. Уже праз год тут усталююць браму, праз якую падарожнікі зноў змогуць заехаць у горад, як і некалькі стагоддзяў таму. На гэтым месцы з'явіцца цікавая брама, внутры якой будзе знаходзіцца стражнік, аберагаць будзе нашу Новогрудчыну, наш непасрэдна горад. Ну а завершыць святкаваць свой дзень народжання Новогрудок грандыёзным салютам. Александр Хоровец і Дмитрий Гаркуша, агентство Теленовин.